Добрый вечер, шановные телегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, як заўсёды рады цябе бачыць. Добрый вечар, І вось Іван. пакуль мы тут з табой знаходзімся, дзесьці, у тым ліку ў нашым горадзе, не спыняецца навуковая праца, людзі нешта робяць, нешта вывучаюць, нешта выдаюць, а мы тут... Стаім тут з табой. Асвятляем гэтыя працэсы, тыя, што адбываюцца, каб усе даведваліся, раптам хтосьці таксама знаходзіцца толькі ў памяшканні, як мы з табой нікуды не ходзяць, а тут даведаюцца з нашай тэлекавярні сёння, што такія цікавыя падзеі адбываюцца ў горадзе, такія выданні, і сходзяць, напрыклад, ці ў кнігарню, ці ў арт-цэнтр, напрыклад, Шагала. Нешматлікі выбар. Гэта толькі сёння. Гэта тое, пра што сёння пойдзе гаворка. Так, канешне ж, у нас шмат мерапрыемстваў. Ну, будуць госці, якіх уже ўсе ведаюць. Все ведаюць. Нават тыя, хто і упершыню глядзіць нашу праграму за 5 год. Абавязкова. І на вуліцы сустракаюць і аўтографы, і фотаздымкі. Яны папулярныя больш за нас. Ніколькі не сумняваюся, таму хутка будзем прадстаўляць, такая ўжо ёсць у нас традыцыя, таму да размовы пачынаем. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, нашы шановныя тэлегледачы, і як уже Іван сказаў, што хоць людзі і вядомыя на ўвесь свет, нават можна сказаць, але ўсё роўна трэба прадставіць, раптам такое адбылося яшчэ. З намі сёння Людміла Хмяльніцкая, якая вось гастролі ў яе па ўсяму свету, але, дзякуй Богу, знайшла вось некалькі хвілін, тут літаральна 20, каб да нас зайсці на студыю. Людміла Хмяльніцкая, рэдактар гістарычнага навукова-папулярнага альманаха «Віцебскі сшытак». І не толькі. Шмат чаго можна рэгалій назваць, і кніжкі сёння прынесла яшчэ таксама Людміла Владзіміровна, і не толькі «Віцебскі сшытак», але пачнем, я так думаю, ўсё ж такі з віцебскага сшытка. Так, ён, які ў нас шосты за 25 Так, з 94-го года мы выпускаем. Якую ўжо ведаюць усе. Быў вялікі перапынак паміж 4-м і 5-м нумарамі аж до 17 гадоў, але цяпер вось зноў зрушылася справа і пайшла. Чым вось гэты 6-ы нумар, чым ён адметны? Ну, ведаеце, першыя 5 нумароў, яны былі, характарызаваліся тым, што яны былі прысвечаны якой-небудзь адной асобнай тэме. Мы, напрыклад, бралі там, скажам, ці месца ў горадзе, ці аб'ект нейкі і разглядалі яго з розных бакоў. А у 6-м нумары мы ўжо адышлі ад гэтай практыкі, і цяпер у нас прыярытэт проста за навуковымі якаснымі артыкуламі. І тут змешчаны такія два вялікія заглаўныя, можна сказаць, артыкулы. Першы, якім адчыняецца сшытак, гэта артыкул прысвечаны гісторыі бернардзінскага кляштара і касцёла, які ў горадзе у нас ведаюць як касцёл святога Антонія. І аўтарам яго з'яўляецца вельмі такі грунтоўны даследчык з Польшчы, гісторык архітэктуры Войцех Баберскі, які гэты артыкул напісаў і надрукаваў у акадэмічным польскім часопісе яшчэ ў 2013 годзе, а вось толькі зараз мы пераклалі яго на беларускую мову і такім чынам даведаліся тое, што ўжо даўно вядома ў навуковых колах, там, скажам, суседкі нашай Польшчы, ды ўвогуле Еўропы. Вось. І ўжо ад гэтага там пайшлі іншыя артыкулы, і другім такім загалоўным вялікім грунтоўным артыкулам з'яўляецца той, што адкрывае наш раздзел, які, я спадзяюся, цяпер будзе пастаянным, які называецца «Латгалі». Гэта Латгалія. Прысвечаны нашай суседцы, з якой мы маем агульную мяжу Латвіі, таму рэгіёну, які некалі называўся польскія інфлянты, а да 17-го года ён уваходзіў у склад Віцебскай губерні. І з гэтым матэрыялам нам цікава працаваць не толькі таму, што гэта матэрыял, які тычыцца суседзяў, але і таму, што архіўныя, скажам, крыніцы па Латгаліі, па гісторыі Латгаліі, яны знаходзяцца ў Беларусі, таму што гэта была Віцебская губерня, і да гэтых крыніц з цяжкасцю даязджаюць латышскія, латвійскія даследчыкі,
даследчыкі, а нам гэта зрабіць значна прасцей і не менш цікава, чым вывучаць уласную гісторыю. І другім артыкулам, які адчыняе раздзел Латгалі, з'яўляецца... Это ваш артыкул? Не, гэта не мой, гэта артыкул Алеся Сушы, намесніка дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі і дапамажыце мне прозвішча. Байба Івана Кронберга. Гэта латвійская даследчыца, якая працавала разам з Сушам, і яны напісалі артыкул, даследаванне цэлае зрабілі на прадмет таго, што ўяўлялі сабой латвійскія буквары ў 19 стагоддзі, 18 нават стагоддзі, ў канцы 18-го аказалася, што яны друкаваліся на тэрыторыі Беларусі ў тым ліку. А вось у будучыні вы кажаце, што гэта будзе пра Латгалію, гэтая старонка заўсёды, так, традыцыйная. Будуць спецыяльна для вас пісаць нейкія артыкулы? Ці вы будзеце іх шукаць? Як заўсёды, будзем спадзявацца, што нехта сам знойдзе, а кагосьці мы знойдзем. Так адбываецца заўсёды, таму што нешта будзем знойдзем усіх, так, ніхто не пройдзе. Людмила Владимировна на месцы не сядзіць. Разумееш, ты сошыш за старонкай у Фейсбуку? Не паспяваю за ўсім. Яе ж няма тут, яна проста праездам. Ну, гэта вы драматызуеце уже просто, Сяржук. Там вось уже якраз і ў Рызе была заўважна. Ну, у Рызе, дарэчы, на канферэнцыі, якая была прысвечана польска-латвійскаму супрацоўніцтву на працягу апошніх 100 гадоў, і я выступала там з матэрыялам, з якім, прынамсі, выступіла і ў гэтым нумары віцебская сшытка. Ён тычыўся гісторыі Дынабургскай крэпасці, сучаснай Даўгавпілскай, і той гісторыі, якая адбывалася падчас паўстання 1831 года. Яна звязана і з Александром Рапінскім, і з Эміліяй Плятар. Гэта мае такія ўжо улюбёныя героі. І вось Эмілія Плятар была тэмай майго выступлення ў Рызе на канферэнцыі, якая арганізоўвалася ў Латвійскім універсітэце. Вось. Цікава, але яшчэ акрамя касцёла бернардзінцаў і Латгаліі яшчэ 3 артыкулы звязаныя, так, рубрика вось гэтай про меморія, звязаныя з Юрыем Якімовічам. Я думаю, што не шмат людзей ведаюць гэтае прозвішча. Ну, на вялікі жаль, таму што гэта цудоўны даследчык гісторыі архітэктуры, які пэўны час жыў у Віцебску, але ён, на жаль, памёр у 1994 годзе, і ён вельмі плённа працаваў, хоць у Віцебску жыў не так доўга, і працаваў над гісторыяй нашага горада, над гісторыяй архітэктуры, і тады ж у 1994 годзе ён напісаў, пакінуў рукапіс вось гэтай кніжкі, якую мы толькі зараз мелі магчымасць выдаць, «Сілуэты старога Віцебска». Гэта гісторыка-краязнаўчая экскурсія па горадзе. І калі б гэта кніжка, канешне, выйшла ў 1994 годзе, яна мела яшчэ больш гучны рэзананс, чым яна мае зараз. І тут такая не толькі прагулка па горадзе, па Віцебску, але і вельмі грунтоўнае такое гістарычнае даследаванне, якое тычыцца пэўных мясцін. І здавалася б, у нас ужо столькі шмат напісана па гісторыі Віцебска, і вялікі рэсурс ёсць і ў інтэрнэце, і знакамітая віцебская энцыклапедыя, і асобныя даследаванні, але калі чытаеш гэтую кніжку, ўсё ж нешта новае знаходзіш, новыя крыніцы, якія не так шырока ўжываюцца даследчыкамі, не на слыху, можна так бы мовіць, і увогуле падачы матэрыялы і аналіз гэтага матэрыяла. Так што вельмі хочацца, каб гэта імя вярнулася ў гісторыю Віцебска, і таму вось Юрыю Александровичу прысвечаны не толькі гэтая асобная кніжка, але і артыкулы, якія мы змясцілі ў віцебскім сшытку. Гэта розныя матэрыялы. Адзін з матэрыялаў тычыцца гісторыі маёнтка ў Лындупах, гісторыю якога напісаў Якімовіч. І вось два вельмі такія цікавыя, невялічкія зусім артыкулы, якія некалі... Дайшоў пра стагоддзе, гэта пра план Віцебска, не пра план, а пра інвентар Віцебска 17 стагоддзя, які захоўваецца ў гістарычным архіве ў Мінску і які вельмі мала знаёмы нашым даследчыкам, на вялікі жаль, а другі пра віцебскія школы дойлідства. І што самае цікавае,
гэтыя два артыкулы ў свой час у 90-е гады былі надрукаваны ў віцебскім рабочым. Уявіце сабе, з віцебскага рабочага это просто перадрук у гістарычны навукова-папулярны альманах. Ну, на жаль, зараз наши сродкі мас-медыа гэтым не вылучаюцца. Яны не бяруць да друку такія рэчы, але вось у той час гэта было. І каб выцягнуць на свет гэтыя артыкулы некалі надрукаваныя, мы зрабілі перадрук. А не было думкі такой вось па гэтай кніжцы, па гэтаму выданню «Сілуэты старого Віцебска», зрабіць нейкую аглядную экскурсію па Віцебску? Можна Я карыстацца думаю, ёй непасрэдна? І, канешне, можна. І нават з гэтага атрымаецца не адна экскурсія. Я думаю, там шмат раздзелаў, і кожны раздзел гэта можа быць асобная экскурсія, таму што адна справа пайсці па ўзгор'і, другая справа па Маркаўшчыне, за адзін дзень гэта ўсё зрабіць цяжка, каб гэта было грунтоўна. Я думаю, што гэта цудоўная думка для нашых экскурсаводаў і маладых людзей, якія займаюцца вядзеннем экскурсій. Зараз ёсць у нас фэсты экскурсаводаў у Віцебску, так што я думаю, яны мусяць падхапіць гэтую вашу думку і зрабіць з гэтай кніжкі У красавіку там будзе гэты і фэст? не адну, і на падставе дадаць яшчэ свае матэрыялы, свае ўражанні ад гэтага матэрыялу. Тым больш, што з 94-го года Віцебск усё ж крыху змяніўся. Ёсць пра што дадаткова казаць, так што я думаю, за гэтым будучыня. А вы вось за гэтыя, вы сказалі, за гэтыя 25 год змяніўся Віцебск, а вы што-небудзь правілі там у тым тэксце? Таму што нешта ж новае высветлілася, нешта новае даказана. Ведаеце, там я правіла толькі такія рэдактарскія правкі ставіла, вельмі вось якраз тычыцца гэтых змен за 25 гадоў. Калі Якімовіч пісаў там, а на месцы Благавечанскай царквы, на жаль, зараз руіны, я ставіла зорачку і пісала там царква адноўлена ў такім годзе рэдактар. І ўсё, гэта адзіныя правкі, таму што там больш няма што правіць, там можна толькі вучыцца. З сучаснымі рэаліямі. Да, тое, што змянілася. Горад змяніўся, з'явіўся і Успенскі сабор, і Воскресенская царква, і там, розныя... Жыццё ідзе. 25 гадоў гэта істотна. Вось, так што кніжку раім, але зараз што можам сказаць, што ў кнігарнях вы яе набыць не зможаце? Не зможаце, таму што вельмі мізэрны наклад, так сама, як і віцебская сшытка, і калі віцебскі сшытак мы там распаўсюджваем у асноўным сярод аўтараў і тых людзей, якія дапамагаюць яго выдаваць, то абавязкова абодва гэтыя выданні трапляюць у бібліятэкі. Гэта першы прыярытэтны накірунак такі, які мы заўсёды вытрымліваем. Але з гэтымі выданнямі можна азнаёміцца не толькі у бібліятэках узяць, калі нейкія аматары папяровага варыянта. Ёсць ён у інтэрнэце. На сайце Віцебскай абласной бібліятэкі ёсць цэлы раздзел, цэлая старонка, які называецца «Віцебскі сшытак», і там усе, дарэчы, 6 нумароў у фармаце PDF і кніжка Якімовіча. Так што, калі ласка, прыемнага чытання. А вось вам калі-небудзь паведамлялі з бібліятэкі, вось гэты сшытак узялі столькі раз пачытаць? Я не рабіла такі запыт, але дастаткова на іх паглядзець, якія яны зачытаныя такія, што прыемна, ведаеце, прыемна. Не дарма рабілі працу. Хочацца спадзявацца. І вось яшчэ адно выданне, свеженькае яшчэ, так, я разумею, зусім свеженькае. Гэта кніга «Лёс інсургента», над якой Людміла Владимировна збілася ўжо з колькасці, колькі гадоў яна правіла за выданнем, за гэтым. «Лёс інсургента» — гэта кніга, прысвечаная Александру Рыпінскаму. Александру Рыпінскаму, знанаму нашаму земляку, які быў пачынальнікам беларускай этнаграфіі, фатаграфіі і удзельнікам паўстання 1831 года. Нарадзіўся ў Кукавячыне, у маёнтку Кукавячыны, не зусім супадае з сучаснай вёскай Кукавячыны, але гэта на адлегласці там некалькіх кіламетраў усяго.
Пасля паўстання вымушаны быў 25 гадоў пражыць у эміграцыі, спачатку ў Парыжы, дзе ён выдаў кніжку беларускага фальклору, які памятаў з дзяцінства, гэта значыць з ваколіц Кукавячыны, з Віцебскага сучаснага раёна. Зусім побач тут. Па памяці узнавіў усе гэтыя запісы, зрабіў і выдаў кніжку ў 1840 годзе у Парыжы, якая так і называецца Беларусь. Потым жыў доўга ў Англіі, у Лондоне, і змучыла яго ностальгія па родных мясцінах. Ён усё ж пасля амністыі вярнуўся ў родны край, у Віцебск вярнуўся, і вось тут, па сутнасці, усе даследчыкі на гэтым спыняліся, таму што як камень у ваду. Што з ім адбывалася, невядома. Ну і вось мне пашчасціла ў архівах знайсці дакументы, як склаўся яго лёс пасля вяртання ў Віцебск, таму што гэта было яшчэ 30 гадоў, амаль што 30 гадоў жыцця. Ён жыў ужо не зусім у Віцебску, у Лёзненскім сучасным раёне, але высветлілася нават месца пахавання яго. Ён памёр маёнтку, забыла назву. Ну, гэта можна будзе прачытаць. Страганы. У маёнтку вспомніла. У маёнтку Страганы, які зараз не існуе, а пахаваны быў на тэрыторыі ўжо сучаснай Расійскай Федэрацыі, зусім недалёка ад Лёзна, але гэта ўжо мяжа з Расіяй. Магіла таксама не захавалася, але ж вельмі цікава, чым ён займаўся, знаходзячыся ў Віцебску. Ён адчыніў адно з першых атэлье фотаграфічных, прывёз прылады з Англіі. Ну, карацей, вельмі цікавы лёс, і самае дзіўнае, што матэрыялы знайшліся, на якія я не магла нават разлічваць, прычым матэрыялы, якія, дзякуючы інтэрнэту, зараз можна знайсці і пачытаць там і з архіваў французскіх, і польскіх, і кніжкі знаходзіцца ўжо значна лягчэй. Таму вось усё так атрымалася, і такая вялікая 288 сторонак. Я думаю, што калі б мне сказалі там напісаць уласную біяграфію, я б так не змагла. Ну, з аўтабіяграфіі гэта, напэўна, ва ўсіх такія складанасці, ну, калі толькі не графаман чалавек. Да. А чаму непасрэдна вось Рыбінскі? Ну, усе ж ужо звыкліся з той думкай, гэта, ну, такі не то што брэнд, гэта ось Людміла Владимировна Хмельніцкая, амаль што ўжо раўно Шагала, значыцца, будзе пра Шагала. Ага. А тут раз і ні слова. Ну, пра Шагала таксама будзе. Пра Шагала будзе, але пазней. А чаму вось ведаеце, Рыбінскага калі так зацікавіла? вяртацца да віцебскіх сшыткаў, то па сутнасці гісторыя Беларусі, гісторыя Віцебшчыны — гэта мая такая жарсць з універсітэта яшчэ, і па сутнасці гэта моя прафесія, а ўжо потым Шагал пачаўся. Так што калі у пэўным сэнсе Шагал для мяне як адміністратара скончыўся, то адбылося вяртанне да сваіх старых тэм, і той жа сшытак пачаў выходзіць, і вось нейкія постаці, якія даследуюць, цяпер з'явіліся. А Рыбінскі, можна сказаць, у пэўным сэнсе выпадкова узнік, таму што падчас працы ў архіве не займалася я Рыбінскім, але выпадкам знайшла метрыку пра ягоную смерць. Метрычны запіс у касцёле, дарэчы, Святога Антонія пра ягоную смерць. А гэта значыцца, што там пазначаны год смерці, дата смерці, прычына смерці, месца, дзе пахаваны, хто застаўся. Ну, гэта такі проста унікальны матэрыял, які там, напрыклад, польскі даследчык Францішак Герман 40 гадоў займаўся Рыбінскім, а мне тут вось так, як кажуць, чайніку пашчасціла знайсці такую рэч, пра якую ён бы толькі мог марыць. І таму я зразумела, што я не магу пакінуць гэты дакумент без нейкіх там вынікаў, без даследаванняў. Вось гэтага ўсё пачалося, а потым яшчэ цікавая акалічнасць. У Менску мяне знайшоў адзін чалавек, які крэўны, ну, можна так сказаць, нашчадкам Рыбінскага. У Александра Рыбінскага дзяцей не было, але было шмат патомкаў у ягоных братоў. І вось па лініі аднаго з братоў
гэты чалавек Вячеслав Курманаў, ён і стаў шукаць свой радавод, і потым выйшаў на мяне і пытаецца, вось моя там цешча, яна з дому Рыпінска, я яе, дарэчы, ведала добра, мне ў галаву не прыходзіла, што гэта мае нейкае дачыненне да таго Рыпінскага, і я так уяўляла сабе, думаю, ну гэта колькі там пакаленняў трэба вылічыць, як звязаць гэтыя розныя рэчы. І потым дастаткова было толькі пачаць займацца, як даследчыкі, розныя даследчыкі, беларускія нашы даследчыкі, якія займаюцца генеалогіяй, прыйшлі на дапамогу, ўсё звязалася, а потым, калі ўжо інтрыга завязалася, то ўжо самой было цікава. Ўжо немагчыма было спыніцца, таму 8 гадоў ўсё гэта і пісалася. І вось 288 сторонок, так? Так. Людмила Владимировна, час, на жаль, уже зноў нас подціскае. Так, дзякую вам за тое, што прыйшлі да нас. Вам плённыя працы. Мы чакаем ад вас яшчэ кніг, і не толькі ў PDF-фармаце, каб можна было набыць іх у кнігарнях. І я думаю, што экскурсаводы у нас становіцца ўсё болей і болей, і трэба карыстацца такімі унікальнымі выданнямі, таму што сапраўды гэта будзе нешта новае і цікавае, і як чалавеку, які вядзе экскурсіі, экскурсантам, канешне ж, таксама. І проста жыхарам Віцебска. Так, Іван? Прачытаем і павядзеш. Я магу сказаць пра Рыпінскага, што дакладна ён будзе ў кнігарнях, але, відаць, на пачатку лістапада ўжо. Так што гэтую кніжку можна пачытаць дома на канапе будзе. Добра. Вось гэта для мяне, а не браць кагосьці вясці і распавядаць. Не, ўсё роўна пойдзеш. Вось, дзякуй, Людмила Владимировна, вялікім. Ну, а мы ўсё ж такі пагаворым яшчэ пра Шагала сёння, так, Іван? Так, пагаворым абавязкова. Ну, я вось калі сёння рыхтаваўся да нашай сённяшняй праграмы, знайшоў у інтэрнэце інфармацыю, якую б я ніколі не знайшоў, таму што зусім я не цікаўлюся футболам, тым, што адбываецца у футболе. Але вядомы італьянскі футбаліст клуба «Ювентус» Джан-Луіджі Буфон нядаўна напісаў адкрыты ліст сабе 17-гадоваму. Сярод усяго іншага, што там было, у сваім лісце ён распавёў, як мастак Марк Шагал змяніў яго жыццё. І вось зараз я чытаю фрагменты. Аднойчы ты вырашыш сысці ад руціны і пойдзеш новым шляхам па Турыне. Ты прайдзеш міма музея мастацтва, на сцяне будзе вісець афіша. Шагал. Ты раней чуў гэтае прозвішча, але ты нічога не ведаеш пра мастацтва. Гэта самая важная частка майго ліста, піша ён. Ты павінен зайсці ў музей менавіта ў гэты дзень. Гэта зменіць тваё жыццё назаўсёды. Там ты ўбачыш сотні карцін Шагала, большасць цябе не зачэпяць. А потым ты ўбачыш карціну, і гэта будзе удар маланкі. Яна называецца «Прагулка». Вы ўсе яе ведаеце. Гэтая карціна перадае нешта з іншага свету, яна нагадае табе, як гэта быць дзіцём, як проста быць шчаслівым. Мастацтва лепшае лячэнне для цябе, калі ты адкрыеш свой розум, унутраны цяжар знікне, паляціць, як тая жанчына на карціне Шагала. Вось зараз гэта быў ліст футбаліста. Не просто футболист. Прабачце ўсе, не просто футболіст. Не просто футболист. І вось, і мне здаецца, пакуль я вось гэта ўсё распавядаў, таксама да нас прыляцела наша госця. Фокус. І у нас туды Ірына Воронова, таксама наша зорка ўжо ў студыі который раз, і зразумела, што ў горадзе вас таксама ўжо ведаюць усе. Так, добрый вечар. Вітаюцца. Добрый вечар. Дырэктар музея Марка Шагала. Ну, калі раптам зноў-такі хто не ведае. Ірына, вы ўжо чыталі вось пра гэты ліст? Ну, канешне, чытала. Добра, калі Буфон прыедзе? Ну, гэта пытанне да Буфона, не да мяне. Трэба ж абавязкова джиджи, каб ён сказаў А, кажа і Б, так? Што гэта вось было? Ну, паглядзеў музей. Ну, кожны можа паглядзець музей, а не кожны можа прыехаць у дом музей Шагала. Ну, трэба ж над гэтым пытаннем працаваць, я так думаю. Вы разумееце, што гэта будзе яшчэ адзін бренд Віцебска, потому што калі Буфон прыедзе, будуць проста слепкі са слядоў яго збіраць. Хто да нас прыязджаў, так. Ну, Ірына, гэта тут пажартавалі добра. Ну, прыемна ўсё роўна чуць ад зорак такога таксама сусветнага маштаба такія рэчы пра нашага земляка. Безумоўна. Канешне, я нават кожную экскурсію, якую я пачынаю, я заўсёды кажу, што Шагал і Віцебск увайшлі ў гісторыю мастацтва разам. І калі ў любой кропцы міра скажуць Шагал, адразу кажуць Віцебск. Калі скажуць Віцебск, адразу асацыяцыя з Маркам Шагалам, больш ні з кім. Ну так.
Ну, зараз у нас кастрычнік, і літаральна вось на мінулым тыдні, так, калі не памыляюся, распачаў сваю працу новы Выставачны сезон, так, турыстычны сезон скончыўся. Скончыўся поток замежных турыстаў, якіх было вельмі шмат у гэтым годзе, як і ў мінулым. Вось, Ну, я ж Новый год не за горами. Да. Ой, не толькі Новы год, лістапад. Лістапад наперадзе, яшчэ да, у нас вось будзе гарачы тыдзень там у першых лічбах лістапада. Вось, і, канешне, мы з кастрычніка звычайна пераходзім на выставачны сезон, які, калі ў нашым арт-цэнтры праходзіць не толькі выставы работ Марка Шагала з нашай калекцыі, але і выставы іншых мастакоў, ці сучасных мастакоў, ці мастакоў, якім чынам звязаны ці з Маркам Шагалам, ці з яўрэйскай культурай. Вось. І ў гэтым годзе мы вырашылі зрабіць такую прэзентацыю, каб на пачатку вось гэтага выставачнага сезона распавясці, што мы чакаем вось да вясны 2020 года. Распачаўся сезон выставы Анатолія Каплана. Вось, гэта наша калекцыя. Вось, ну, а далей нас чакаюць міжнародныя праекты. Гэта праект, які падтрымлівае латышскае консульства. Ён звычайна ў лістападзе праходзіць. У лютым будзе славацкае консульства і славацкія мастакі, якія ў нас яшчэ не выстаўляліся ў арт-цэнтры Марка Шагала. Вось, я думаю, што там будуць яшчэ і такія мастакі, як звычайна ў арт-цэнтры бываюць, што выстаўляюцца толькі ў нашым арт-цэнтры, і заўжды такая прапісачка невялічкая упершыню ў Беларусі. І такое, да, сапраўды. Вось, адзін з такіх праектаў мы чакаем у студзені, гэта будзе Ісахар Рыбак. Гэта яшчэ адзін яўрэйскі мастак, якога вельмі часта параўноўваюць з Маркам Шагалам. І, дарэчы, прац якога ў Беларусі няма ўвогуле. І мы спадзяемся, што гэта сапраўды будзе першая выстава ў Беларусі упершыню. Вось, і гэта будзе прыватная калекцыя. І нават такі сакрэт невялічкі я адкрою. Мы нават чакаем, што наш музей пасля выставы стане захавальнікам работ Ісахара Рыбака. Так. А што, прабачце, для гэтага трэба? Для гэтага... І не аддаваць карціны. Не, я А думаю... можна сказаць, згубілі мы. Ну, вось. Не, ну што вы, гэта ж рэпутацыя Не, ну, мы музея. жартуем. Вось, канешне, не, гэта проста абгаворваецца ўжо з мастаком, так, каб Не, ён... мастак увогуле у яго ўжо няма, ён пайшоў з жыцця. Ну, з прадстаўнікамі. Да, з прадстаўнікамі і з калекцыянерамі ёсць размова аб тым, што яны, для іх будзе гонар падараваць музею Марка Шагала літаграфіі Ісахара Рыбака. Вось. Ну і, канешне, 20-й год для нас будзе яшчэ годам стагоддзя Генрыха Манделя, нашага спонсара, скажам так, які на працягу 17 год дапамагаў музею, дзякуючы якому наш музей валодае вялікай калекцыяй не толькі Марка Шагала, але і мастакоў еўрапейскага авангарда і адной з самых вялікіх бібліятэк па творчасці Марка Шагала і мастацтва авангарда ўвогуле. 20 марта яму споўнілася б 100 год. А Ірина, вось мы зараз казалі пра консульствы, так, і Латвія, і Словакія. Адразу давайте распавядзем, вы толькі што сустракаліся і пазнаёміліся з новым консулам Францыі. Новы консул Францыі з прыватным візітам сёння ў Віцебску. Ён спецыяльна прыехаў, каб наведаць мясціны, звязаныя з Маркам Шагалам. Канешне, наведваў дом-музей, арт-цэнтр. Вось амаль 1,5 гадзіны мы з ім хадзілі па аднаму музею, па другому. Вось у другой палове дня ён наведвае ўжо музей гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. Вось.
А гэта такая ўжо традыцыя, што Ну да, кожны Консул Францыі. консул, кожны пасол, якія ўсе дыпламатычныя місіі, якія ёсць у Беларусі, яны лічаць сваім долгам у абавязковым парадку наведаць Віцебск. Вось як толькі іх прызначылі, яны прыязджаюць у Віцебск. Хтосьці з афіцыйным візітам, хтосьці з прыватным, вось як сёння консул Францыі. Вось так што А вось як гэта адбываецца? Вам тэлефануюць і кажуць, што да. чакайце? Да, Так? да. Ці можна наведаць ваш музей вось у такую-то дату мы плануем. Ці зможаце вы нас прыняць? Ну, Ну, цудоўна. звычайна так, да. Ну і вось пасля гэтай сустрэчы, ну я не ведаю, можна пытацца не, ну што-небудзь, пра што размаўлялі. Ну я не ведаю, разумелі вы аднаго другога ці не, таму што ён, напэўна, размаўляе на французскай мове. Не, звычайна рускай? консул на рускай А, ну павінны вось. размаўляць таксама, калі яны прадстаўляюць у нашай стране краіну іншую. Вось. Ну, гэта была больш размова пра Марка Шагала, канешне. Ну, будзем чакаць афіцыйнага візіта. карацей ніводнай карціны ён не прывёз з сабой. Ну, будзем чакаць новага консула. Новы консул Наступнага. па прывязе, так, наступны. Жартуем зноў-такі. Не так даўно зноў-такі адбылася вельмі цікавая лекцыя, пра якую ну не тое што ў горадзе, но аднак у сацсетках сапраўды такія вельмі ўзрушаныя водгукі, вельмі станоўчыя. Гэта пра лекцыю, дзе гаворка Марк Шагал, мастак, які маляваў на ідыш. Да, На жаль, не трапіў, не было мяне ў горадзе, шкада. Вось не ведаю, ці ёсць відэазапіс які-небудзь. Да, часткова ёсць відэазапіс. Мы падчас лекцыі вялі запіс і ну, плануем выкласці ў сацыяльныя сеткі хаця б фрагменты цікавыя з гэтай лекцыі, таму што амаль поўнага запісу, на жаль, не атрымалася, але тым не менш цікавая. Да, у нас праходзіла лекцыя акадэмічнага дырэктара ідыш-цэнтра з Вільнюса, Мардыхая Юшкоўскага. Вось, гэта спецыяліст па літаратуры на ідыш. Вось, і ён расказаў сваё бачанне творчасці Марка Шагала, якое не заўсёды адпавядае таму бачанню, якое прывыклі рабіць мастацтвазнаўцы, вось, якія там шукаюць смысл у колеры ці ў нейкіх вобразах мастака, бачаць у іх нейкі сімвалізм. Вось. А Мардыхай Юшкоўскі падыходзіць да гэтага, да яго творчасці з кропкі фальклору, ідыш-фальклору. І калі... Што гэта ўсё ж такі рэалізм. Так, канешне. Вось. І калі ён называе тыя пагаворкі, якія вось бытуюць у яўрэйскім наваколлі, да, у яўрэйскім наваколлі, вось, то адразу становіцца зразумела тое, што он хацеў сказаць мастак. І нават для нас, для супрацоўнікаў музея, некаторыя сталі такім адкрыццём. Вось, напрыклад, ён звярнуў увагу, мы ніколі увагу на гэта неяк не звярталі, што амаль на ўсіх работах, дзе ёсць закаханыя у Марка Шагала, у жаночага вобраза галава павернута ў сторону, яна ніколі не глядзіць на... Ну, там яна нават скручаная да, такая. Да. Вось, так, ёсць такая пасловіца на ідыш, якая гучыць так, што ён ёй закруціў галаву. Вось, таму гэта зразумела, што... Ну, гэта адразу відаць, што ён нічога дрэннага не зрабіў у гэтай дзяўчыне. Наадварот, яна закаханая. Да, яна закаханая так, што... Па-руску гэта скружыў голову, я так разумею. Так. Тут скруціў. Скруціў, да. Вось каб усе зразумелі вось гэта. Закруціў. Нюансы моўныя. Так. І таксама, ну, наколькі тое, што я вось вытрымкі таксама прачытаў, вось гэтага зялёны колер твару, гэта таксама, што чалавек зялёны стаў ад бед гэтых, так? Бяданы, усе гэтыя. Гэта таксама такая пасловіца на ідыш. Ну, а летаючы, ты ж разумееш, чаму яны лётаюць. Конечно. Ну, чалавек лётае ад шчасця, гэта на ўсіх мовах ёсць нават, такое. да, і на рускай мове таксама, і на беларускай. А ці плануецца, Ірына, вось ці плануюцца такія ж лекцыі, скажем, ну, гэта, канешне, і навуковая, так, але гэта такое навукова-папулярнае, вось як у Людмілы Ладзверны, так, гэта гістарычны навукова-папулярны альманах, што ён гэта цікава шырокаму колу, не толькі даследчыкам.
Ну, гэта была такая проба, скажем так, вось, таму што і для яго было цікава прыехаць у Віцебск, таму што ён быў у Віцебску аднаго разу, але вось неяк яго шляхі з музеем не перакрыжаваліся на той момант, да. І ён проста наведваў музей, але вось кантактаў з супрацоўнікамі на той момант чамусьці не адбылося. Вось, а тут мы выказалі ўзаемную зацікаўленасць, і я думаю, што мы паспрабуем зрабіць шэраг лекцый, каб... Ну, тут справа ў тым, што паміж яўрэйскімі святамі ён знайшоў вось гэты дзень 4 кастрычніка, каб прыляцець да нас з Тель-Авіву, а на наступны дзень зноў паляцець у Тель-Авіў. Вось, я думаю, што мы будзем ўсё ж такі размаўляць аб тым, каб гэта быў тыдзень. Ён пераехаў у Віцебск. Вось, каб, напрыклад, на тыдзень ён знайшоў час прыехаць у Віцебск і не адну лекцыю прачытаць, таму што, канешне, яго вось на адным дыханні гадзіна і 40 хвілін слухалі наведвальнікі гэтай лекцыі, і ніхто не пабачыў, што часу столькі прайшло. Вось, таму і бачна было, што ён не ўсё сказаў, што ён хацеў сказаць, і што ён мог бы яшчэ распавесці. Вось. Ну, гэта з пункту такого лінгвістычнага, так? Так, Вось, да. ён кажа. Ну, таму гэта цікава усім тым, хто нават Конечно, вывучае да. філалогію. Лінгвістычнага тлумачыць карціны, гэта вельмі цікава, конечно. Я яшчэ чытаў таксама гэта на старонцы ў Фейсбуку музей Шагала, што новыя адкрыцці з'явіліся на карцінах Шагала, гэта ў музей Стэдэлік. Стэдэлік музей, так, да, апублікаваў новыя даследаванні, да. А вось што там такога цікавага ёсць? Ой, нават мне не ўспомню. Нечаканае пытанне. Ну там так, я пачытаў, але думаю, не, трэба з гэтым разбірацца больш так грунтоўна, сур'ёзна. Не распавядзеш, да, за одну хвілінку. Вось там уже больш для вузкага кола. Там, да, для вузкага круга навукоўцаў, да. Добра, вы таксама не з пустымі рукамі прыйшлі. Так, да. Хаця яшчэ учора вы мне казалі, што няма ў вас гэтага каталога пленэраў. Ну, вось. Прайшоў дзень, Ёсць. вось. Все сышлося сёння, разумееце? Надрукаваўся. І Людмила Владимировна гастролі перарвала свае дзеля прыходу. І каталог прыйшоў да Ірыны. Гэта каталог у нас 3 і 4 міжнародных шагалоўскіх пленэраў. А вось такая вокладка. Распавядзіце, што цікавага? Ну, гэта цікава. 1993 і 97 годах прайшлі першы і другі шагалоўскія пленэры, а потым быў вялікі перапынак, 19 год, і да 2016 пленэраў мастацкіх, пленэраў прафесійных мастакоў музей не праводзіў. Вось, і ў 2016 мы паспрабавалі адрадзіць гэтую традыцыю. Вось, спроба атрымалася, і ў 2018 мы правялі 4. Вось, а паколькі адразу не атрымалася выдаць каталог і 3 і 4, вось, то мы падрыхтавалі і в канцы канцоў вось мы яго трымаем. Вось, тут 10 мастакоў удзельнікаў 3 пленэра і 11 мастакоў 4, і іх работы, якія яны аставілі нашаму музею, гораду. Вось, каталог на рускай, беларускай, англійскай мовах. Вось, так што... Ну, гэта рэпрадукцыя, а пабачыць арыгіналы можна ў Можна будзе арт-цэнтры. ў арт-цэнтры, да, на выставах. Зараз да. гэта эксклюзіўны, гэту эксклюзіўную кніжку лістае Сярджук, а паказаць усім, вось ён не здагадваецца. Я захапіўся. Шукалі дзень А вось што, гэтую. напрыклад, Ірына, а што ваша самае любімае тут? Якую? Ой, ну, ведаеце, справа ў тым, што па 2 тыдні, і адзін пленэр быў 2 тыдні, і другі пленэр 2 тыдні быў у Віцебску, і ўсе мастакі сталі амаль што роднымі для супрацоўнікаў музея. Вылучыць, гэта значыць пакрыўдзіць Да, і іншага. пакрыўдзіць, і сапраўды гэта вельмі складана. Дакажыце, яны не пабачаць Ну, праграму. давайте, глядзіце, вось так, вось, амаль што вось просто так. Беаты Гардинг Шуберт, Так. Германія. Германія, Глядзіце, Німбург, называецца «Назаўжды ў маім сэрцы 2». Значыць, адзін было таксама, хаця гэта мастакі, можа, і не было. Вось такая
праца. А абавязковая умова гэта вось стылізацыя пад шагала ці Гэта просто вось так трапіла ў мяне зараз. Выпадкова. Давайте яшчэ пакажам што-небудзь. Якая старонка? Вань, тут усяго 57. 55 55. па колькасці тваіх Зараз гадоў. Гэта Олег Ладзісаў, Беларусь. Тут нешта написано па-нямецку. Я не ведаю, паказвай. Вось такая праца. Ну, то Без есть, вот стилизации гэта, шагала, так, да. уражанне мастакоў падчас пленэру Конечно, яны да, ад малююць. Віцебска, да. І потым удар яны застаюцца Конечно, в цэнтры. да. Што яшчэ цікавага? Зноў-такі летам, ну, гэта то, што вось мне зацікавіла, што наведала музей яшчэ дачка Марка Ротка. Марка Ротка, так, была. Яе летом. ўражанне. Цудоўна. Ну, а вы пазайздросцілі музею Ротка ўдаў выпілся. Ну, конечно, да, таму што яны атрымалі новыя 4, здаецца, работы на дэпазіт для экспанавання ў сваім цэнтры, арыгінальныя жывапісныя работы. Ну, а у нас, вось мы ўжо так рыхтуемся, таму што 4 лістапада наш музей адпраўляе 19 работ з нашай уласнай калекцыі на выставу ў Маскву. У падмаскоўным выставачным цэнтры «Новы Іерусалім» адбудзецца вялікая выстава, якая называецца «Марк Шагал паміж небам і зямлёй». Вось, гэта такі маштабны праект, у якім прымаюць удзел рускі музей, музей выяўленчых мастацтваў імя Пушкіна, гэта расійскія музеі, гэта цэнтр Пампіду і нацыянальны музей Марка Шагала ў Ніцы, 2 музеі з Францыі, гэта прыватная калекцыя нашчадкаў Марка Шагала. І вось наш музей таксама запрошаны, будзе 19 работ ад нас на гэтай выставе. Вось, яна працягнецца з 15 лістапада і да 8 сакавіка. Гэта дзе? Гэта Новы Іерусалім у Падмаскоўі. Я правильно Так. разумею, што Падмаскоўі. нідзе не будзе сабрана столькі работ, сколькі там? Таму што ўсе музеі далучаюцца, Да. так? Цікава, ці можна будзе тут так просто трапіць? Можа, там уже адразу до 8 сакавіка і... Ну, я табе на 8 Распісана. падарую квіток. Не, гэта не сам. Так, до сакавіка. Да сакавіка, да. Трэба ж яшчэ нагадаць, што людзі ж думаюць, шмат хто так думае, што 7 лістапада, напрыклад, музей не працуе. Працуе. Працуе, І 4 і 7 4, да, Ваня, так. да ідзі. Ну, Вось. дайду, абавязкова. Ірына, зноў-такі дзякуй, што знайшлі час, цікавых гасцей, цікавых выстаў. Дзякуй. І, ну, плёну поспехаў і здароўя. Дзякуй вялікі, прыходзьце ў Восень, музей. яна такая у нас вельмі насычаная ў гэтым годзе, як ніколі, здаецца. Дзякуй вялікі. Давайте зараз паглядзім яшчэ разам з намі, што ж абмяркуе ў нас Александр Караман. Всем привет, ребят! Мы сейчас находимся в одном из дворов нашего города и обратили внимание, что на ветхих автомобилях стали появляться вот такие вот сообщения, которые говорят о том, что срочно, в соответствии с указом президента Республики Беларусь 9 августа 2011 года, необходимо в течение 30 календарных дней переместить этот автомобиль и этот тоже, кстати, и многие на охраняемые стоянки. В случае невыполнения, естественно, этот автомобиль будет принудительно перемещен на охраняемую стоянку с дальнейшим признанием его в судебном порядке безхозяйным и утилизацией с возложением на вас обязанностей по возмещению затрат. Кстати, либо, если вы не хотите перемещать на стоянку, тоже нужно утилизировать данное транспортное средство. Честно говоря, я не видел раньше таких вот сообщений, вот, но они есть. Вот еще могу привести пример на соседнем сразу же автомобиле. Поэтому тема сейчас интересная, актуальная, это надо обсудить. Мы начинаем. Как всегда красивой быть? Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить.
во многих дворах есть так называемые ветхие автомобили. Объясню, это не твой автомобиль. Ветхий дом. Как бы ты мог подумать, да. Это А. автомобили, которые стоят подолгу, никуда не выезжают, у них потом, естественно, колеса полностью сдуваются и превращаются в такую, знаете, непонятную штуку. Вот Паутинка уже появляется. Да. Не паутина, а паутинка на лобовых стеклах, полностью, как да. правило, да? Это те машины, которые птицы, да, ну знаете, птицы любят украшать машины, которые птицы украшают изнутри. Проблема, я так понимаю, в том, что их нужно убирать, да? Ну, по идее, да, потому что они занимают парковочные места. А сейчас это проблема. А сейчас действительно, эта да, проблема да. очень актуальна. Их нужно убирать. Но ты же понимаешь, что это машина дяди Валеры, который тебя еще маленького На ней же подсаживал. катал, на да? ней же На катал. ней же катал. И дядя Валера, в принципе, может быть, сейчас переживает не самый лучший период своей жизни, понимаете? Ему вовсе-то не для автомобиля вождения, понимаете? Ему Так. нужно просто отдохнуть, понимаете? Вернуться к жизни, и потом он свою ласточку-то сделает и уже будет на ней рассекать по хайвеям. Но пока она стоит, занимает очень долго. Ты сейчас дядю Да. Валеру словом хайвей как бы в тупик Да, в тупик поставил. Да он не слушает. Рассекать. Да и нету никакого дяди Валеры. Да, у меня уже машину убрали, кстати, ветхую со двора. Кто-то все-таки пожаловался. Так и вот вопрос. Нужно ли жаловаться? Ну, как жаловаться, может быть, слово, конечно, не самое подходящее. Вообще, конечно же, по правилам нужно сообщать в ГАИ, чтобы связались с хозяином автомобиля и постарались убрать ее. Но мне кажется, почему-то не каждый хозяин автомобиля все-таки Вот, искренне этого да, хочет. я все-таки тоже за то, чтобы попытаться сначала поговорить с хозяином. дядей Валерой? Ну, неважно. Это Вася, опять дядя Вася, Валерий. дядя Валера, Да, это все неважно. выдуманные персонажи. Привет, дядя Валерий Иванович, Вот. привет. Лучше, конечно же, поговорить с ними, попытаться, ну, договориться, давайте мы вашу машину уберем, и это место будет для моей, Да. на которой я... Для перед- моей ветхой. И Для свою, моей и свою на эвакуаторе завез. может же в ответ и прилететь, ну, смотри, как она вписывается. У нас ветхий дом, ветхая машина рядышком. Ветхая жизнь. Ветхая жизнь. Нет, ну, Кстати, расскажу положительный опыт ветхой машины во дворе. Положительный случай был в том, что я-то обладатель маленькой машинки, то есть Так. она короткая. Короткая. И, в Ну, микро, да, говори микро, как да, есть, давайте микро. так. И этот автомобиль, в принципе, удобно помещался перед ветхой. Таким образом, перед веткой. да, в принципе, не создавая никакого препятствия Помех. другим автомобилям, помех. То есть у моей машины всегда было парковочное место, Никто потому не что, занимал. да, потому что я просто прижимал ветхий автомобиль, просто к нему подъезжал вплотную. Периодически Да. немножко подтолкнуть. можно Немножко, было. да, его приплюснуть, да. Так вот, я просто рядышком с ним ставил автомобиль, и по сути получалось, у меня всегда есть парковочное место, дядя Валера доволен, проезд, Условный, да, можно, ну, это случай, когда действительно у вас маленький автомобиль, можно приткнуться, да, ну а если действительно А места если у вас мало во дворе, тундра, да, Да. такая, такая вот, Вот можно, в здоровенная принципе, машина. заехать сверху на этот автомобиль, да. Согласен. В общем, пришла история к нам в студию вне эфира. Да. Вот, по номеру 549-600 от постоянного слушателя. В общем, предложение какое? Оказывается, я сейчас не знал, есть чаты домов. Вайбер-чат. Я вообще ненавижу вайбер-чаты. Я- Друзья, я- все, кто ненавидит вайбер-чаты, давайте соберемся в одном вайбер-чате. Так вот, и он говорит, была такая проблема, пытались вот в этом чате выяснить, Обсудить, да, чья же ветхая машина и что припаркована с ней под окнами. сделать, да. В итоге, какое решение было принято? Точнее, вот, предложили купить за $100. Говорит, давайте за $100 чья-то машина я заберу. А потом сказали, я 200 дам, Да, получился и на аукцион. аукцион в итоге забрали за 500, там, как нам вот рассказали в истории, долларов. Этот ветхий автомобиль. В итоге как? Хозяин вообще знал, что его автомобиль забрали? за Хозяин, 500? вот, кстати, да, хозяин знал, не знал, но через неделю машина не стала во дворе. Если вы сам владелец ветхого автомобиля, не забывайте про то, что вы занимаете место на парковке. Это действительно осложняет жизнь всего вашего жилищного Хуже, ты комплекса. знаешь, да. Саш, хуже всего, когда у этого владельца ветхого автомобиля уже новый автомобиль, и он рядом где-то паркуется, а этот просто стоит. Как бы, да, пускай То есть пока вот стоит. просто стоит. Не забывайте о том, что любой ветхий автомобиль со временем разбирается сам по себе. Сначала исчезают какие-то мелкие детальки, да, Есть у меня фары. история, на самом деле, Давай. из личного опыта. Ну, нет, знаете, Давай, как обычно из говорят, вот личного. мне друг Да. один рассказал. Моя лучшая подруга, у нее Да. была такая проблема. В общем, Зовут ее Виталий Савельев. Давай. Был такой случай. Действительно, ветхий автомобиль стоял во дворе, правда, в чужом дворе. Вот, почему-то... Во дворе подруги, давай. Да, почему-то он мешал, и, в общем, знаете, как это, школьные годы, они такие, хочется экстрима. Ходил мой друг этого автомобиля, и потом решил показать, какой он герой перед девушкой. В какой-то момент битера
разбил стекло в ветхом Ну, так же автомобиле. всегда героизм Да, ну, демонстрируется. школьные если, годы, да, да. если вы В еще не итоге- герой, знаете, в что вам нужно сделать. В итоге, действительно, через неделю все, машины не стало, ее куда-то убрали. Не стало и парня. тоже Потому, вместе с ней. потому что туда начали внутрь залазить дети, Коты, собаки. да, и эту машину, хотя ей не пользовались, видимо, стало жалко все-таки салона, который уже... У меня похожая история была из детства. У нас в соседнем дворе тоже, как бы в Тоже. соседнем... Друг да, рассказал, тоже. Друг рассказал. Стояла машина, которая давно-давно была уже не на ходу. И мы все знали, что у нее открыты двери. Она была абсолютно никак не вандалами не испорчена. Все нормально было. Мы просто приходили в этот автомобиль, открывали просто дверцу, заходили, приводили туда девушек на свидание, садились, там все, семечки, кириешки, вся эта история. Да. Первый опыт Да, покурить, да? первый опыт поиграть на гитаре, даже песню, это все идет по плану, все было в этом замечательном Ну, Volkswagen. смотри, видишь, Есть всё-таки плюсы, да, в есть ветхих плюсы, да, автомобилях? я только хотел сказать, есть плюсы в этом, но мне кажется, сейчас большинство все-таки молодежи за компьютерами больше времени Ну, и проводит. это плохо, кстати. Поэтому у нас появилась обратная Обратная сторона сторона медали. медали. Не сдавайте хозяев ветхих машин. Нет, не ну- забирайте у их детей детство. Вот. Да, проблема есть, ее нужно решать, и все-таки мы вот обоюдное решение с Сашей приняли, что не надо сразу Не в ГАИ спешите, не обращаться. да. спешите. Попытайтесь с человеком договориться, чтобы ему было хорошо, и вам было хорошо. И шоу называлось «Хорошо». Это надо обсудить. С другой стороны, я понимаю владельцев этих автомобилей, ведь вот такая вот красота, рябиновые листья, вздутые колеса, из которых уже растут молодые саженцы. Это же настоящий арт-объект, это же то, что вдохновляет художников и поэтов, тем более, когда такая прекрасная желтая осень за окном. Ладно, это все шутки. Друзья, нужно с этим что-то делать. Мы это обсудили. Пора приступать к действиям. Пока. Ну вось ізноў абмеркаваў Александр Карэнман цудоўную, важную і сур'ёзную тэму, і гэта будзе працягвацца ў нашым эфіры, таму знаходзьце яго ў сацыяльных сетках і далучайцеся да размовы, прапануйце яму новыя тэмы. Ну, тэм гэтых шмат, шмат і шмат. Я раю настойліва наведваць музей Марка Шагала, таму што і ў арт-цэнтры распачаўся новы сезон. І Людміла Владзіміровна выдала новыя кніжкі і альманах. Карацей, ёсць чым займацца такими восеньскими вечарами. И нам застаецца толькі развітацца з вами і прадставіць наш музычны нумар. Это Алёна Кур'янова. Нясумнага вечара вам і пакуль. Всяго добрага. Васильков твоих ярче, чем над Парижем лазурь. Белые ангелы счастья, Витебск, храните от бурь. Птица над нашим порогом тихо щебечет, летит. Кто, как дитя, перед Богом будет судьбою хранить. Свет сильней темноты, я сияю, пишешь ты. Свет сильней темноты, я сияю, пишешь ты. И поплывут над землею рыбы, скрипач и сарай. Светлой
пишешь ты